Навіна апошняга дня 2021 года у эфіры Белсату. Меня зовут Александр Путила. Запрашаю. Напередодні Нового года команда Народного антикризиснага управления презентовала свой план дзеянняў на найбліжэйшую будучыню. Не допустить чарговага электаральнага злачынства на референдуме и працягваць на международном узроўні дамагацца прызнання Лукашэнкі и ягонага режиму нелегитимными. Усиление санкционного и экономического давления на режим. Мы будем и дальше работать над тем, чтобы в новом году режим продолжил получать подарки в виде новых пакетов санкций. Наша цель – максимально отрезать его от любых источников финансирования. Пункт 4. Международное расследование преступлений режима и его уголовное преследование. В новом году мы продолжим делать все, что от нас зависит, чтобы привлечь режим Лукашенко к ответственности и в итоге признать его террористическим. 27 лет подряд режим Лукашенко совершал одно преступление за другим, и он должен ответить по заслугам. На жаль, і без непрыемных навінаў не абысціся ў гэты дзень. У новым годзе нас чакаюць новыя кошты і новыя падаткі. Сярод іх падатак для ўладальнікаў адной кватэры. Яго трэба будзе сплочваць раз на год. У Менску каля 50 рублёў, а ў рэгіёнах 25. З 1 студзеня ўздымаецца кошт жыллёва-камунальных паслуг на 11 рублёў і 10 копеек, а таксама на хатні інтэрнэт і тэлефон, у сярэднім на 4%. З 6 на 16% падатку пяройдуць індывідуальныя прадпрымальнікі, якія аказваюць паслугі. Гэтая змена не датычыць тых, хто займаецца турыстычнай дзейнасцю, аховаю здароўя, грамадскім харчаваннем, камп'ютарным праграмаваннем і наземным транспартам. Нязначна, але ўсё ж такі вырастуць зборы з рамеснікаў. Стаўкі адвяжуць ад базавай велічыні і замацуюць на пэўным узроўні. Папярэдні 62 рублі. На тавары ад замежных кампаніяў кшталту AliExpress, Озон і Wildberries можа з'явіцца падатак на дадатковую вартасць 20%. Хто яго будзе сплачваць, замежныя кампаніі ці беларусы, пакуль невядома. А Ніну Багінскую, на жаль, зноў затрымалі і адвезлі ў псіхіятрычны цэнтр у навінках у ейны юбілей. Наперадодні легенда нацыянальнага руху адзначыла 75 гадоў. На свае народзіны спадарыня Ніна выйшла на вуліцы Менску з плакатам «Свабоду палітвязням». Они выкликали хуткую допомогу, занесли в новинки. В новинках меня не первый раз. Дали мне только паперку подписать, что я не отчуваю потребности лечения, что я психично здоровый человек. Я села на 18-й автобус и приехала до хаты. Таксама міліцыянты склалі на Ніну Багінскую адміністратыўны пратакол. Спадарыня Ніна патлумачыла гэтак званым сілавікам, што напярэдадні быў таксама юбілей палітвязня Паўла Свярынца, які, як і мноства людзей, сядзіць за кратамі, а таму неабходна патрабаваць іхнага вызвалення. Пайшоў жыцця народны мастак Беларусі, майстра кніжнай і станковай графікі Васіль Шаранговіч. Яго лічаць адным з найбольш выбітных кніжных мастакоў. Васіль Шаранговіч выканаў ілюстрацыі да новай зямлі Якоба Коласа, пана Тадэвуша, Адама Міцкевіча ды іншых твораў беларускай класікі. Шаранговіч некалькі тыдняў правёў у больніцы хуткай дапамогі праз каранавірусную інфекцыю. Апошнія дні яго трымалі на кіслародзе. У сераду таксама ад каранавіруснай хваробы памерла жонка Васіля, Галіна Шаранговіч. Учора яе пахавалі. Васіль Шаранговіч памёр на 83-м годзе жыцця. Да свайго дня нараджэння ён не дажыў 2 тыдні. Нашыя спачуванні родным і блізкім. Найбольш жаданы падарунак у дзень народзінаў. Старшыня беларускага фонду спартовай салідарнасці Александра Герасіменя прадала ўласны алімпійскі медаль на NFT аукцыёне за 27,5 тысяч долараў. Паводле Александра, усе выручаныя сродкі пойдуць на барацьбу з узурпатарскім рэжымам і на судовы працэс у адносінах да УЕФА і Беларускай федэрацыі футболу. Перш за ўсё будзе аплочаная пошліна, выстаўленая спартовым арбітражным судом у Лазане за разгляд пазову Беларускага фонду спартовай салідарнасці супраць звязу еўрапейскіх футбольных асацыяцыяў. У кастрычніку ва УЕФА быў накіраваны даклад пра рэпрэсіі, карупцыю і дыскрымінацыю ў беларускім футболе. Аднак ніякай рэакцыі не было, і фонд вымушаны быў звярнуцца ў найвышэйшую інстанцыю. Агульная сума ўсіх юрыдычных выдаткаў і пошлінаў у справе супраць УЕФА і Беларускай федэрацыі футболу склала больш за 80 тысяч долараў. Беларускія акторы і спартоўцы, якія былі вымушаны выехаць дзеля сваёй бяспекі ў іншыя краіны, віншуюць суайчыннікаў з Новым годам і перадаюць свае пажаданні. Вельмі хочацца пажадаць, чтоб у наступным годзе у нас атрымалася перамагчы. Атрымалася вызваліць сваіх родных і сваякоў. Атрымалася вызваліць сваю радзіму. Я хотел бы поздравить вас с Новым годом, пожелать вам всего того, что мы, честные люди,
желаем друг другу. И сказать, что несмотря ни на что, не унывайте, и мы победим. Я хочу пожелать всем белорусам, чтобы они следующий Новый год встретили дома со своей семьей в тепле и в уюте. И Новым годом! И живе Беларусь! Пераднавагодні дзень працягваецца, як і нашая праца. Наступнае інфармацыйнае выданне о 17 гадзіне.